Супердудкова. Вітаю, шановныя слухачы. У эфіры чарговы выпуск супердудко, найсуб'ектыўнейшага падкасту пра беларускую літаратуру, адмыслова для літаратурнага радыё. І ў нас у гасцях пісьменніца Наста Манцевіч. Прывітанне, Наста. Я хачу пачаць вось такога пытання. Як чалавек, што сам прыехаў у Мінск з правінцыі, а я са Слоніму, ён зараз не надта падобны на Слонім майго дзяцінства. У ім панабудавана платоў, парканаў, усё ад усяго агароджана, нашыя прыгожыя ўзгоркі зраўняныя з зямлёй, на якой пабудаваныя новыя раёны. Што для цябе была Вілейка ў тваім дзяцінстве і што яна для цябе значыць зараз? Прывітанне, Андрэй. Прывітанне ўсім. Такое шырокае пытанне, на якое можна, напэўна, доўга адказваць. Я нарадзілася ў Вілейцы, і напэўна, я так думаю, што некалькі гарадоў магу назваць гарадамі свайго дзяцінства. Вілейку як горад, у якім нарадзілася і расла, і сталела, а таксама Беразіно, куды ездзіла звычайна летам на вакацыі да дзядулі з бабуляй, і вёска Радкоў на Гомельшчыне, гэта там уже маміны бацькі жылі. Напэўна, такое вілейцы такія складаныя у мяне пачуцці да Вілейкі, напэўна, вельмі розныя. А вось пра Беразіно, хутчэй, пра Радкоў, я думаю, як пра такое чыстае, бесклапотнае такое вось дзяцінства, дзе такое суцэльнае, лета, рэчка, такі адпачынак бесклапотны. У Вілейцы, напэўна, больш складаныя пачуцці там. І сталенне, школа, нейкае сэнсаванне сябе, сваёй ідэнтычнасці, розныя сяброўства, першыя закаханасці, там адносіны з бацькамі, таксама ў розныя перыяды розныя. І таксама, напэўна, уплывае тое, што тыя гісторыі, якія мне расказвалі пра Вілейку, мае бацькі, тое, што мой бацька таксама нарадзіўся ў Вілейцы і пражыў там 11 гадоў свайго жыцця. Пасля вось ягоныя бацькі пераехалі ў Беразіно. Ён жыў нейкі час, уже да універсітэту ў Беразіно, пасля пераехаў у Мінск, вучыўся, атрымаў вышэйшую адукацыю і вырашыў вярнуцца ў Вілейку. І гэта такая важная для мяне гісторыя, вось пра гэта такое як бы вяртанне і пра любоў да гэтага горада, з якой я выхоўвалася, што можна захацець выбраць гэты горад усвядомлена, як бы уже пабываўшы ў розных іншых гарадах, праучыўшыся ў Мінску, адчуць, што вось гэтыя там першыя 11 гадоў свайго жыцця, што яны настолькі важныя, што хочацца ў гэты горад вярнуцца. Вось таксама моя бабуля з-пад Вілейшчыны, яна у вёсцы Іжа жыла. Вось гэтыя ўсе гісторыі, яны былі падчас майго сталення. І таксама ў адным з сваіх тэкстаў я расказваю гэтую гісторыю, як мама моя патрапіла ў Вілейку з зусім іншай часткі Беларусі, што проста выпадкова, вось нейкае было такое насланнё, яна вырашыла на размеркаванні выбраць Вілейку, хаця яны да гэтага дамаўляліся са сваімі бацькамі, што гэта будзе Мінск, але вось у сам момант той, калі яна стаяла перад гэтай камісіяй, раптам нешта яна ось адчула, там прачувала, і яна такая сказала Вілейка, і сама спужалася, сказала, што я не разумею, чаму я выбрала гэтую Вілейку, але вось нешта такое адчула. Таму, я думаю, што гэтыя усе гісторыі таксама на мяне паўплывалі. Але я пра гэта нічога не думала, пакуль я там вучылася. Пасля ўжо у Мінску тут адвучыўшыся, доўгі час я жыла ў Мінску, і цяпер я не магу сказаць, што я ізноў вярнулася ў Вілейку.
Я як бы ўсё ж такі больш паміж двума гарадамі жыву. Такая моя база, асноўнае месца цяпер, магчыма, часова ў Вілейцы. Магчыма, это на даўжэй зацягнецца, не ведаю, як бы. Але я часта прыязджаю ў Мінск таксама і так рухаюся вось паміж двума гарадамі, і назіраю проста за сабой, за сваімі адчуваннямі, за тым, як гэта для мяне вось на такім ужо больш сталым узросце вярнуцца ў горад свайго дзяцінства, ці можна ў прынцыпе гэта назваць там вяртаннем, таму што это ўсё ж такі не вяртанне ў мінулае там. Зараз ты жывеш на 2 гарады. Так. Бо Вілейку, магчыма, ўжо перарасла, ўжо патрэбен Мінск. Не, я не ставлюся да гэтага, канешне, так. Увогуле, як бы, мне не блізкая такая рыторыка, што штосьці можна перарасці, хутчэй, наадварот, вось, і таму таксама я думала пра тое, што вось цяпер у Вілейцы бацькоўскі дом, ён у іншым месцы, не там, дзе я правяла дзяцінства. Мы жылі ў іншай частцы горада, у кватэры, а пасля бацькі ўжо, калі мы з сястрой пераехалі ў Мінск, яны купілі там дом сабе, бо хацелі жыць больш не ў кватэры на 5-м паверсе, а ў сваім доме. І гэта тое месца, дзе я ўвогуле ў дзяцінстве, так склалася, хоць Вілейка невялікі горад, але чамусьці мы ніколі вось у гэтую частку горада не заходзілі. І гэта як бы іншая прастора зусім для мяне. І я, напрыклад, калі прыязджаю з вакзала, з цягніка, іду дамоў, то я нават праходжу па іншых там вулачках, па якіх я ніколі ў дзяцінстве не хадзіла. Таму гэта нельга сказаць, што это такое прямо вяртанне. І так, я як бы прямо вось супраціўляюся такой рыторыцы пра тое, што мне здаецца, што нават у некаторых маіх тэкстах я і пішу пра гэта, што як бы вось пра эту прамежкавасць, пра адчуванне свайго вопыту ці сябе самой, там пра тое, што як быццам бы гэта штосьці такое, вось як прыступка да чагосьці наступнага сапраўднага, і Вілейка ў гэтым сэнсе таксама можа разглядацца як бы... Мы ўсе раслі з гэтым, мы ў школе, там усе нас заахвочвалі, канешне, паступіць у большы горад, там, дзе больш магчымасцяў для цябе. Гэта было як бы штосьці такое, натуральнае проста, што не падвяргалася там сумневу, што так павінна быць. Але з іншага боку я памятала ўсе гэтыя гісторыі, як там мама моя выбрала Вілейку, як там бацька мой вярнуўся ў Вілейку. Таму нейкую я тут супярэчнасць адчувала. Вось, і як бы мне б таксама не хацелася ставіцца там да чаго-небудзь, і да Вілейкі ў тым ліку, як там, не ведаю, прыступка да чагосьці сапраўднага. Таму як бы цяпер я... мне цікава. Гэта таксама складаная гісторыя, але у тым ліку мне цікава вось назіраць за тым, як мне цяпер у Вілейцы, як я сябе адчуваю, там, што я люблю, там, такія ось рэчы. Гэта варта падкрэсліць, дзякуй. Твоя першая кніжка называлася «Птушкі». Ты казала пра яе, што пісала тэксты, якія ў яе ўвайшлі, цягам 5 гадоў. Але на выхадзе атрымалася 50 старонак. Чаму ты пішаш так павольна, або не павольна, альбо гэта не ўсе тэксты, ты штосьці выкінула, і ці ты працуеш толькі пад натхненнем? Я стараюся часцей пісаць і пішу асноўным, пішу шмат дзённікаў, але гэта такое штосьці, што большую частку я ўвогуле нікому не паказваю.
Вось, але гэта дапамагае пасля, магчыма, за штосьці зачапіцца і там нейкую тэму разгарнуць больш шырока. Вось, але так, у прынцыпе, не ведаю, складана пісаць мне. І на той момант, калі выходзіла гэтая кніжка «Птушкі», в прынцыпе, я не ставілася да гэтага, да пісьма, як да чагосьці, як да сваёй справы нейкай ці выбару. Пісалася, напэўна, так, большую частку часу. Это тое, што было напісана, само сабой, там, пад натхненнем, калі можна так сказаць, вось штосьці захацелася напісаць. Тады быў гэты яшчэ жывы часопіс, там актыўна ў ім пісалі, вось, напэўна, неяк так от частку свайго жыцця занатоўвала, вось, напісала верш, туды апублікавала там штосьці проста. Нейкія там замалёўкі за жыцця. Ці цяпер штосьці змянілася. Напэўна, я больш усё ж такі прыйшла да такога разумення, прыняццё такое здарылася, што ўсё ж такі гэта для мяне важна, і я сябе лепей адчуваю, калі я пішу, чым калі я не пішу, і што я хачу гэта рабіць, і я так паціху пачала гэта прымаць і нават, можа, недзе больш заяўляць пра гэта. Вось, але не ведаю, цяжка, складана пісаць. Кніга пакідае ўражанне плыткасці, фрагментаванасці. У ёй суседствуюць празаічныя кавалкі і вершы, як верлібры, так і рыфмаванкі. Гэта нейкі свядомы пастмадэрнізм, там, магчыма, нават пад уплывам Акудовіча ці яшчэ кагосьці, ці проста было вырашана не пераймацца. Ці не было гэта свядомым нейкім размыццём ідэнтычнасці, там нават, каб не рабіць выбар, кім быць, там, паэткай ці празаікай. Такім свядомым гэта крокам не было, але, ў прынцыпе, так, як яно атрымалася, яно перадае так, як яно ёсць, напэўна, унутры. Гісторыя ўвогуле з гэтай кнігай была такая, магу трошку падрабязней распавесці. Паколькі мне было цяжка з нейкім заяўленнем такім пра сябе, напэўна, з выхадам на сцэну. З выхадам у свет. Так, то я ніколі не думала на той момант пра тое, што можна выдаць кніжку. Гэта не было такім усвядомленым выбарам, што вось, а цяпер у мяне там, а цяпер я магу кніжку сабраць там тэксты для кніжкі. Гэта прапанаваў мне мой сябра Паша Антипаў. Тады была такая вось падсерыя пункт адліку. І там друкаваліся першыя кніжкі пісьменнікаў, пісьменніц, людзей, якія пішуць, з мэтай падтрымаць там у пісанні. Вось, і неяк я пасіўна да гэтага паставілася. На той момант ён, наколькі я гэта памятаю, это даўно было, на самой справе ўжо это 2012 год. Вось, уже вельмі даўно. Ён сам зайшоў у мой ЖЖ і выбраў адтуль, як рэдактар працаваў, выбіраў адтуль тэксты, і это цалкам ягоная праца як рэдактара. Вось, і я максімальна дыстанцавалася ад гэтай справы, старалася ўвогуле, я думаю, ігнараваць, што гэта будзе
кніжка, і толькі на моманце ўжо выбары вокладкі мяне дагнала неяк, і я ўсё ж такі вырашыла, што не, я таксама неяк у гэтым працэсе паўдзельнічаю і дамаўлялася з мастачкай, каб яна стварыла вокладку. А на выбар тэкстаў я ніяк не ўплывала. Таму, напэўна, это неяк адлюстроўвае проста тое, як яно ў мяне ўнутры арганізавана. В прынцыпе, мне гэта спадабалася. Мне адгукаецца анатацыя пра тое, што там няма такой выразнай мяжы паміж паэзіяй і прозай. І, напэўна, это так і адчуваю. І, в прынцыпе, мне падабаецца такая свабода. Таксама, калі цяпер я штосьці пішу, каб, проста, не пераймацца таксама занадта, нейкімі правіламі. Амаль адначасова з птушкамі. Ці перад гэтым я у інтэрнэце знайшоў выйшла ўвогуле мікракніжыца з назвай «Гэта не лічыцца». Што гэта быў за рэліз? 13 старонак вершаў, якія пазней ці адначасова ці перад гэтым увайшлі у тыя ж птушкі. Яшчэ такая пасуючая назва «Гэта не лічыцца». Так, напэўна, што там зусім такая кніжка-малютка. Я не ведаю, я нават яе, і правда, не ўлічваю. Па-першае, што там, дублююцца вершы. Гэта такі быў, асобны праект электронны. Мне прапанавалі яго выдаць. Александра Дынько гэтым займалася. Я пагадзілася, але так я не ўспрымаю гэта як, канешне, асобную кніжку. Я калі чытаў зараз «Птушкі», я думаў толькі пра тое, што ты апярэдзіла свой час, выдала кнігу з тэмамі квіру, гендэр-флюіду, за 10 год, магчыма, ці не ведаю за колькі год, да таго, як гэта было модным, але пазней ты пісала, цытую, калі выйшла моя першая кніга, сярод іншага яе назвалі «Деланной, специально написанной в струю, которая по-прежнему считается конъюнктурной». То бок у тыя часы гэтая тэма ўжо лічылася нейкай моднай ці што. Я думаю, ўсё ж апошнія гадоў 5. Не ведаю, калі з'явіўся Плёмбаум, прыкладам браць кропку і гэтак далей. А раней кніга выходзіла ўсё ж у пункце адліку, дзе былі дзе маглі быць увогуле неведама хто ў гэтай серыі разам з табой. Я лічу, што гэта была гамафобная рэакцыя на маю кнігу, і таму гамафобія існавала заўсёды. І тым ліку у 2012 годзе ці калі... То бок сам факт, калі кажуць пра нейкую моду ці струю, гэта сведчыць проста пра гамафобную рэакцыю. Гэта яна так праяўляецца. Я б не сказала, канешне, што цяпер гэта, гэта тэма модная. Людзі спакойней неяк ставяцца, пачалі ставіцца. Проста больш, магчыма, людзі пачалі... Не модная, яна такая адкрытая ўжо. Расказваць пра свой досвед, і вельмі гэтаму цешуся. І вельмі радыя, але магчыма так, гэта паказальна таксама, што і ўсё роўна цяпер вельмі шмат навокал гамафобіі і дзяржаўнай, і бытавой, і рознай. І у 2012 годзе таксама, аказваецца, там для кагосьці гэта было, гэта ўспрымалася як штосьці, што не можа быць такім,
вось самім па сабе спантанным тым, што ёсць, а павінна гэта быць патлумачана тым, што, ну, канешне, гэта напісана таму, што гэтая тэма модная, ці гэта такія тренды, ці гэта, ну, такая вось кан'юнктура. Ну, як бы я проста ведаю, што гэта не так, таму што, ну, як я казала, што я нават не ўдзельнічала ў стварэнні гэтай кнігі па сутнасці. Вось. Ну, не ведаю, ну, відаць, вось так, для кагосьці гэта... Ну, мне здаецца, любыя праявы вось этой іншасці, калі яны пужаюць, то яны будуць выглядаць як там штосьці нешчырае. Павел Антипов у сваім таксічным рамане «Кароткая гісторыя прэміі Г» піша про Ганну Кислицыну. Кислицына написала, что ждала от Настиной книжки чего-то тонкого, глубокого и уж, по крайней мере, более сексуального. А вышло, что тексты Розанова для Кислицыной более сексуальны, чем тексты Насти. Але ж книжку называли нават скандальной. Там, менавіта за натуралізм, сексуальнасць і гэтак далей. Гэта, што пашло нават, я думаю, на руку, бо кнігу заўважылі і абмяркоўвалі. Хто мае рацыю? Кислицына, ці, якая сказала, што кніга, там, што тэксты Розанова более сексуальныя, ці людзі, якія называлі кнігу скандальнай за натуралізм і сексуальнасць? Ну, я не згодная з Кислицынай, як бы для мяне ейныя словы не маюць сэнсу просто, як бы навошта параўноўваць як бы гэтыя тэксты з тэкстамі Розанова, што я павінна была напісаць так, як Розанов напісаў, ці як бы, ну, увогуле, чаму я павінна напісаць неяк так, як хацела гэтага Кислицына. Ну, як бы, вось такія былі тэксты. Яны не былі, як бы, наўмысна правакатыўнымі, але, ну, я таксама не думаю, што ёсць сэнсы, што гэта трэба неяк падрабязна там раскладваць і штосьці тлумачыць, але, ну, я думаю, што просто досвед ейны, ну, зусім іншы, чым мой досвед, і таму, ну, яна не зразумела гэтыя тэксты, вось, ну, яна хацела іх пакрытыкаваць, але, ну, гэта не атрымалася зрабіць, ну, таму што я не бачу у гэтым крытыкі як, ну, некай літаратурнай там часткі, што можна было і пакрытыкаваць і сказаць, што там недзе, не ведаю, там недапрацавана ці штосьці можна было зрабіць па-іншаму, ці... Мне здаецца, менавіта гэту кнігу складана з літаратурнага гледзяча крытыкаваць, бо там усё зроблена толькі вось са света адчувальнага нейкага, з чым ты сутыкнулася, пэўна, неяк так, да. Ну, магчыма, не ведаю, як. Ну, вось атрымалася так, што нібыта вось яна супрацьставіла нейкія, ну, розныя абсалютна, розныя абсалютна досведы. І, ну, я ведаю, што там людзі, для каго гэты досвед блізкі, што яны па-іншаму ўспрымаюць гэты тэкст. Ну, і мне цяжка, конечно, там гаварыць пра, ну, гэта там, таму што это мой тэкст, як бы, ну, неяк яго тлумачыць ці што. Ну, але я думаю, што там важны таксама вельмі кантэкст, у якім гэта напісана, і так, як бы параўноўваць таксама гэта проста з досведам гетэрасексуальнага, гетаранарматыўнага чалавека. Ну, гэта немагчыма, калі б гэты тэкст быў напісаны з такога досведа, ну, гэта была б іншая гісторыя. Вось, ну, гэты кантэкст важны.
ну, кантэкст там закрытасці, напрыклад, таго, што там усё падлеткавае сваё жыццё, я была закрытым чалавекам, як бы, і, ну, калі ў мяне з'явілася магчымасць гаварыць пра гэта, ну, канешне, я не буду пра гэта прыгожа гаварыць, я буду пра гэта гаварыць неяк нялоўка, там, магчыма, ну, гэта камусьці там грубым падасца, ці, ну, непрыгожым, ну, але вось, ну, гэта так, таму што ў мяне это і словаў доўгі час не было, і мовы не было ніякай, як бы, ну, вось яно пачало прамаўляцца так, і калі ў гэтым пабачыць толькі бруд, грубасць і гэтак далей, ну, я не ведаю, як бы, ну, такі быў водгук. Цэнтральнае апавяданне складанкі птушкі. І гэтыя птушкі сімвалізуюць не нешта лагоднае, дзіцячае, здольнасць лётаць ці прагу да волі, а ворагаў, якія кружляюць у паветры, каб там данасіць пра ўсе дзеянні вышэй стаячым там у іерархіі людзям, нейкі такі цёмны, злы аспект грамадства. Што гэта? Ну, проста нейкія сны ці светаадчуванне. Мне вось цікава, як ты ставішся да гэтай метафоры. Ну, цікава, я ніколі, правда, не думала пра гэты другі бок, што птушкі... Да. Ну, канкрэтна ў гэтым вось выпадку з гэтай метафоры я не думала пра тое, што это, ну, так... ёсць гэты бок ось свабоды, вольна. Она нават і не думала. Ну так, неяк для мяне як бы адназначна. А я бачу, у нас там Анцевіч птушкі, ну птушкі такія, ведаеш. Не, ну гэта як бы... Цячы. Так, ну, на самой справе гэта канкрэтны ўспамін з дзяцінства. Ну так вось супала, гэта нават як бы, ну, не зусім такая, ну, непрыдуманая метафора, гэта тое, чым ну, мама выхоўвала, як бы, калі трошку тут, можа, сямейныя гісторыі дадаць, там, бацька вучыўся, атрымаў другую там вышэйшую адукацыю і бывала, і працаваў у маладэчне, а мы жылі ў Вілейцы і з'язджаў часта, і вось мы з сястрой былі малымі, і мама, калі сыходзіла там на працу, ці трэба было хуценька у магазин там збегаць, ну, карацей, яна прыдумвала такія спосабы, як ну, каб мы былі паслухмянымі, так скажем. Вось. І птушкі прысутнічалі вельмі актыўна ў нашым выхаванні. Там, ну, яна гаварыла так, што ну, паводзьце сябе добра, паводзьце там сябе акуратна, што ну, я ўсё буду ведаць. Ну, як бы гэта нават непрыдуманая гісторыя, прыкладна, вось, літаральна так яно і адбывалася, што яна сыходзіла і казала, я прыйду і буду ведаць, калі вы штосьці дрэннае рабілі, там птушкі мне раскажуць. Аўтар метафоры мама. Магчыма, яшчэ далей. Так. Ну і мне здаецца, што так яно, напэўна, не толькі ў нашай сям'і так ужывалася. Ну, у каго там хто гэта былі, у каго там міліцыянеры, дзядзі, у каго там хто, ну, у нас вось былі птушкі. Вось. Ну і сапраўды мне здавалася, вось, што на доме насупраць гэтыя птушкі пільнуюць вас. Так, сядзелі і ну, ў нейкі момант яны як бы зрабіліся нерухомымі. Вось я нават не ведаю, што гэта было, можа, это просто там штосьці іншае ўжо было, і мне здавалася, што гэта птушкі, але нейкія такія вось цёмныя такое пятны вось на даху насупраць. Ці былі ў цябе спробы буйной формы? Напэўна, не, хутчэй, ну, ёсць
хутчэй пакуль што яшчэ ў галаве гэта ўсё застаецца. То есть ну, ёсць нейкія ідэі, дзе гэта выглядае, ну, што гэта мусіць быць, напэўна, штосьці больш буйное, чым было да гэтага. Ну, але паколькі яшчэ гэтага не было, то я не магу ведаць, ці ў прынцыпе, ці атрымаецца ў мяне такую буйную форму нейкую утрымаць. І вось зараз у выдавецтве Плямбаум выходзіць твая другая кніга. Раскажы, калі ласка, што гэта будзе за кніга? Ну, гэта па форме зборнік эсэяў і пераклады вершаў Алок Вайдменан. Гэта гендерная, небінарная паэтка, перформерка, актывістка, квір-актывістка з ЗША. Вось. І гэтыя тэксты мае ўласныя і пераклады, яны закранаюць пэўны адрэзак часу. Вось гэта з 2000, напэўна, 17 па 2023 год. Вось. Я сабрала эсэі, якія пісала за гэты час, і гэта пераклады, і там некалькі тэкстаў дапісала. Вось, каб па маіх адчуваннях гэта склалася ў такую больш цэлую гісторыю. І як я гэта бачу, мне здаецца, што там паралельна расказваецца гэта гісторыя пра непрыезд Алок у Беларусь. Была такая гісторыя ў 2019 годзе, калі памежныя службы не прапусцілі іх у Беларусі. Гэта гісторыя вельмі моцна на мяне паўплывала. І як бы я яе там, мне здаецца, што там такой нітачкай яна праходзіць праз розныя тэксты. Я там узгадваю у розных тэкстах вось гэты эпізод. І самі вершы, гэтыя пераклады, якія я рабіла акурат вось да гэтага прыезду, каб іх чытаць, але не атрымалася. Атрымалася ў іншым там фармаце. Мне прапанавала Алена Козлова апублікаваць пераклады Алок разам з маімі тэкстамі. Я адразу не пабачыла гэта. Падумала, у мяне іншыя былі ідэі там пра тое, што б я хацела напісаць. Але гэтая думка мне запала, і я вярталася да яе, і пасля я так падумала, а сапраўды чаму б і не, што ў мяне ёсць уже частка тэкстаў, якія былі напісаныя, і што я гэта адчуваю як пэўны уже закончаны перыяд. Не то, што закончаны там, але нейкі акрэслены перыяд там з жыцця. Вось. І што можна такое умоўнае падсумаванне зрабіць. І плюс гэта было маім такім жаданнем пераклады гэтыя, каб выйшлі па-беларуску, таму што канкрэтна вось пра гэты досвед, пра які пісалі Алок, чаму мне на той момант было важна, каб яны прыехалі ў Беларусь, таму што ён вельмі моцна мне адгукаўся, так як бы я разумела там шмат якія рэчы, нягледзячы, што мы там з розных кантэкстаў паходзім, але вось вельмі блізка было, і таму вырашана было і перакласці тэксты. Так, і таму як бы для мяне это было важна, каб яны прагучалі па-беларуску. Вось, і я іх пераклала. На той момант я просто перакладала для таго, каб гэта імпрэза адбылася, і каб прачытаць на 2 мовах гэтыя вершы, але вось пазней
было вырашана, ну, што можна выдаць іх і на паперы, і Алена падтрымала, ну, гэта... Ну, цікава атрымалася, бо калі там у першай кніжцы няма ідэнтычнасці там паэтка ці празаік, тут нават яшчэ і перакладчыца, паэтка, празаік, ну, эсеістка, да, увогуле ўсё ўжо. Ну, гэта цікава, гэта яшчэ развівае тваю такую эстэтычную, літаратурную сістэму ці наадварот антысістэму. Але ты сказала про 17-23 год, а што рабілася з 12 по 17? Чаму так шмат гадоў з птушак прайшло? Ці гэта было маўчанне нейкае таксама? Ну, ось, не ведаю, як бы... як это не фармулявала, напэўна, для сябе гэта. Ну, магчыма, неяк таксама... Ну, я так адрэагавала там на нейкі розгалас, калі можна так сказаць, вакол птушак, там і рэакцыю такую, што замаўчала. Магчыма, так. Магчыма, таксама, што нейкая была патрэбная паўза. Я тады, увогуле, там з працы, дзе працавала на радыё, звольнілася, там, нейкія стасункі скончыліся, там, цалкам такое было, сышла у глыб сябе, у адзіноту, і мне гэты, на самой справе мне падабаецца гэты час успамінаць, ён, як бы, гэта не такая цяжкая, як бы, адзінота, да якой цяжка і цёмна, хутчэй такая, якой мне было камфортна знаходзіцца і якая была неабходная для таго, каб зразумець, чым далей мне хочацца займацца. Ну і тады, як бы, прыйшоў актывізм у маё жыццё. Вось, і вось гэтыя гады я займалася тым, што рознымі гісторыямі, захоўваннем, не ведаю, як это, захоўваннем, напэўна, гісторыі ЛГБТ-людзей, досведаў ЛГБТ-людзей у Беларусі. І я працавала з тэкстамі даволі шмат, але гэта былі такія, збольшага, гэта былі вусныя гісторыі людзей, якія, таксама, як бы, трансфармавала ў тэкст. Такая архіўная, напэўна, вялікая праца. Вось. І, а калі ты працуеш, напэўна, гэта і шмат каму знаёма, калі ты, як бы, працуеш з тэкстамі, там, ці ў журналістыцы, ці вось, такім ключы, то цяжка, часта не застаецца сілаў на нейкія свае там такія уласныя тэксты, вось, таму, як бы, больш сышла ў такую працу. Вось, пасля, калі паралельна нейкія тэксты свае пісаліся пра свой досвед, а пасля я адчула так, што, мне б хацелася, напэўна, больш звярнуцца, да сваёй гісторыі. Хацелася б паспрабаваць сваю гісторыю распавесці. Вось, што, таксама яна там чагосьці вартая. Вось, і што, в прынцыпе, я магу гэта зрабіць. У мяне там права ёсць гэта зрабіць. Не ведаю, магу асмеліцца там, ці нейкае нахабства мець, каб сваю гісторыю распавесці. Напэўна, неяк так. Аднойчы ў інтэрв'ю ты казала, што пісьменнік мусіць мець мужнасць сам прымаць рашэнні наконт свайго тэксту. Штосьці такое. Не прымаць ніякіх парад, бо такім чынам ён сам не будзе ў поўнай меры аўтарам свайго тэксту. А як ты ставішся да рэдактуры, як быць такім белетрыстычным аўтарам кшталту Віктара Марціновіча, які без рэдактуры не можа жыць? І гэта ўжо атрымоўваецца іншы напрамак літаратуры, меней такі аўтарскі.
болей арыентаваны на чытача, асоба аўтара там размытая? Вельмі важна знайсці там свайго рэдактарку, там калі гэта атрымаецца, то гэта вельмі важная справа, калі там штосьці табе штосьці, што ты не бачыш, там могуць падказаць, як бы у мяне няма тут такога, што гэта штось дрэннае, мне здаецца, што это важна, але гэта адначасова, як бы нейкі, напэўна, важна баланс знайсці, калі з аднаго боку для самога пісання, каб там, не ведаю, ні на што не азірацца, ні на кога не арыентавацца, там адчуць, зразумець там свой голас. В прынцыпе, так у мяне гэта з гэтым цяжка, неяк унутры мяне гэта ўсё арганізавана, што я сама, напрыклад, вельмі вось калі я там працавала ў журналістыцы, ці я была рэдактаркай сайту, адной з рэдактарак там сайту Make-Out, дзе мы працавалі з тэкстамі, дзе людзі дасылалі тэксты, то мне просто як бы панічна, страшна працаваць з чужымі тэкстамі як для рэдактаркі, што мне здаецца, што я як буду там слон у пасуднай лаўцы, ці што я штосьці не заўважу, штосьці там разбуру такое вельмі крохкае, вельмі там нешта жывое, таму я думаю, што з нейкае там гледзішча я, можа, і дрэнна выконвала сваю працу, таму што я амаль ніколі не ўмешвалася ў чужыя тэксты, і таму так бы я в прынцыпе, напэўна, я баюся таксама такога ўмяшальніцтва ў свае тэксты. Вось, і мне важна, каб гэта просто была такая адчувальная праца. Вось, і звычайна яно так і адчуваецца, калі гэта супадзенне адбываецца, калі ты адчуваеш, што там чалавек, які працуе з тваімі тэкстамі, разумее іх, напэўна, так. Ці шліфуеш ты сама свае творы? Ці бывае, што там па 2-3 разы перапісваеш? Ці яны выходзяць такімі, якімі выходзяць? Так, бывае, што штосьці спантанна там пішацца, як там на адным дыханні. Не то, што, не магу сказаць, што прямо там перапісваю па некалькі разоў, але звычайна ўсё ж такі гэта паколькі там я пішу дзённікі, то звычайна ўсё роўна гэта нейкі ўжо тэкст ёсць, і я яго бяру ўжо як балванку. Напэўна, так можна сказаць, што просто там, нейка, можа быць, ёсць думка, ці структура, ці штосьці, і я ўжо, калі там гэта перапісваю, то, магу штосьці дадаць, гэта там звязаць, вось. Але, в прынцыпе, так, каб, ці, калі ён там адляжыцца, я перачытваю, то я бачу, што тут, можа быць, штосьці трэба трошку змяніць. Вось. Але збольшага, напэўна, моцна я, напэўна, не перараблівала прямо сур'ёзна неяк тое, што было раней напісана. Ты ухвальна сказала пра вершы Алок Вайдменан. А каго яшчэ можаш параіць, якіхсьці блізкіх да цябе аўтараў? Што чытаеш увогуле? На самой справе гэтага пытання трошку баялася, таму што у мяне такая вельмі школьная рэакцыя на яго, там, калі
трэба там, не ведаю, нейкія прозвішчы назваць. Не, можна не называць дастаткова. Добра, просто, ну, абазначу гэта, що это такі, ну, як триггер. Просто Няхай будзе Алок Вайдменен і хопіць. Чытайце вершы Алок Вайдменен, якія хутка выйдуць у перакладзе Насты Манцевіч у Пляумбаум. Ну, давай я просто скажу, а пасля ты там выбереш, ці гэта там дадаваць, ці не. Што, ну, я б, можа быць, не прозвішчы, таму што так, як бы прозвішчы у мяне адразу это ўнутраная паніка, што тут, не ведаю, кагосьці назову, кагосьці забуду, ці щось іншае, а, ну, не ведаю, там, ресурсы, там, за якімі я сачу, што я гляджу, дзе я читаю, там, цяпер, может быть, ну, вось гэта я б хацела б там больш назваць. Там. Ну, літрадыё, так, я сачу за тым, якія тэксты публікуюцца. В асноўным стараюся, калі паспяваю, там, чытаць усё. Таксама ёсць такі онлайн, не ведаю, як это правильно называць, часопіс, ну, ЗІН фігуры замоўчвання, пра жаночае пісьмо, тэксты, вось за ім сачу. Таксама ёсць такі часопіс «Уш», вось, там читаю тэксты, на Таўбіне читаю паэзію, якая друкуецца. Дзякуй вялікі за гутарку. Вельмі рады быў пагаварыць. Дзякуй табе.